Першы ангіяграфічны комплекс з'явіўся ў Салігорскай ЦРБ ў 2012 годзе. Гэта важны інструмент у сучаснай медыцыне, асабліва ў кардыялогіі і нейрахірургіі, дзе важная правільная дыягностика і дакладнае лячэнне паталогій сасудаў. Абсталяванне сёння загружана максімальна і працуе 24/7. З улікам прыняцця новай дзяржпраграмы здароўя нацыі, дзе вялікая ўвага надаецца кардыяваскулярным захворванням, галоўнай прычыне смяротнасці насельніцтва, а таксама ў сувязі з тым, што Салігорская ЦРБ з'яўляецца міжраённым цэнтрам і абслугоўвае 7 раёнаў Мінскай вобласці з насельніцтвам у 350 000, узнікла патрэбнасць яшчэ ў адным ангіёграфе. Устанавіць абсталяванне плануюць ужо сёлета. Ангіяграфічны комплекс – гэта складаная буйнагабарытная дарагая сістэма, усталёўка якой патрабуе адмысловых умоў і асобнай падрыхтаванай аперацыйнай. Сейчас проводятся ремонтные работы для рентгеноперационной. Там очень серьезные требования к защите персонала, к защите окружающей среды и тех людей, которые работают в этом же здании. Все-таки это рентген и все, что связано с ионизирующим излучением, это определенный порядок проведения ремонтных работ, согласования, контролирующих органов. Поэтому это будет процесс такой длительный. Примерные сроки по проектно-сметной документации окончания ремонтных работ – это октябрь, начало ноября этого года. Поставка самого комплекса мы ожидаем, его покупает Министерство здравоохранения к концу года, то есть где-то декабрь. Ну и дальше будут уже пусконаладочные, монтажные работы, то есть уже следующий год мы будем запускаться. Размясціць новы ангіёграф вырашылі побач з дзейным у памяшканні ўжо былой актавай залы. Там жа размясцяцца перадаперацыйныя кабінеты ўрачоў, медперсаналу. Цяпер гэта будзе адзіны комплекс з выхадам да іншых аперацыйных і аддзялення інтэнсіўнай тэрапіі. Праектам прадугледзелі зручную перапланіроўку і занаванне. Будаўнікі ўжо выканалі дэмантаж, узвялі новыя перагародкі, праклалі інжынерныя камунікацыі і прыступаюць да аздаблення памяшканняў. Бесперабойную падачу электраэнергіі будзе забяспечваць магутная дызель-генератарная установка, а астуджэнне ангіяграфічнага абсталявання – прамысловы чылер. Это будет французский ангиограф. Он будет более такой модернизированный в сравнении с тем, которым мы сейчас работаем. Он представляет из себя рентгеноперационную со специальным оборудованием в виде мониторов, наркозно-дыхательной аппаратуры, диагностических разных аппаратов, которым будет насыщен этот кабинет, для того, чтобы пациент, когда случается у него инфаркт миокарда, он в течение часа подавался в эту операционную, открывается сосуд, который заблокировался в ходе заболевания, возобновляется кровоток, не погибают клетки сердца, и человек возвращается к нормальной жизни. Маштабныя рамонтныя работы ацэньваюцца ў 5 мільёнаў рублёў. З іх фінансаваннем дапамагае Беларуськалій. З адкрыццём новага ангіёграфа бальніца плануе пашырыць і штат супрацоўнікаў. Патрэбны будуць высокакласныя спецыялісты, рэнтген-эндаваскулярныя хірургі, анестэзіолагі, рэаніматолагі, анестэзісткі. Плануюць рыхтаваць і маладыя кадры. Павелічэнне аб'ёму аператыўных умяшанняў запатрабуе і мадэрнізацыя аддзялення інтэнсіўнай тэрапіі з пашырэннем ложкавага фонду. Гэты праект ужо на чарзе.